Гэта буйнейшая ў гісторыі Еўрапейскага Саюза праграма па інавацыях і даследаваннях. «Гарызонт 2020» спрыяе павелічэнню колькасці інавацыйных тэхналогій, адкрыццяў і перспектыўных распрацовак шляхам прасоўвання ідэй з навуковых лабараторый на рынок. Для беларускіх навукоўцаў гэта адна з самых значных міжнародных навуковых праграм. Европейский вектор остается важным и значимым, потому что там опыт, там квалификация, там большая наука, и мы, конечно, хотим быть там и развивать, быть частью экономических торговых цепочек. Нам нужно осваивать рынки, нам нужно учить молодежь и стимулировать ее к тому, чтобы она оставалась в науке. Праграма складаецца з 3 блокаў: прамысловае лідарства, перадавая навука і сацыяльныя праблемы. Акцэнт менавіта на інавацыях. У асноўнай частцы «Гарызонта 2020» прадстаўлены асобыя раздзелы, патэнцыяльна цікавыя для навукоўцаў Брэста і вобласці. Сярод такіх інфармацыйна-камунікацыйныя і біятэхналогіі. Вовлечение наших экспертов, я имею в виду экспертов в широком смысле, это и научные структуры, и, конечно же, бизнес, инновационный бизнес. Эта программа прекрасное место, где можно и свои разработки, достижения представить и включить в общий процесс развития. Ну и в то же время очень многому научиться. У апошнія 2 гады у праграме ухіл на развіццё штучнага інтэлекту, роботатэхнікі, высокатэхналагічных вылічэнняў, фотонікі. Вопытам рэалізацыі праектаў «Супертвін» падзялілася каманда з Інстытута фізікі Акадэміі навук Беларусі. Сама вся идея проекта в разработке основ для микроскопии, то есть методов исследования каких-то мелких объектов, преимущественно биологических, таких методов, которые бы не разрушали сами биологические эти объекты, то есть не используя жесткое излучение. Такие подходы возможны на основе использования квантовых свойств света, квантовой перепутанности и так далее. Тыдзень праграмы «Гарызонт 2020» праводзіцца пры падтрымцы Дзяржаўнага камітэта па навуцы і тэхналогіях Рэспублікі Беларусь. Ён накіраваны на тое, каб прыцягнуць вучоных, прадстаўнікоў інавацыйных кампаній, прадпрыемстваў і арганізацый да стварэння і прасоўвання айчыннага навукаёмістага бізнесу. Анастасія Цукун, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».